Круглая сквер. Вал Клемент. Чытае Олег Гарбус. Іранічны жыццяпіс чалавека і імперыі. Мая сардэчная падзяка Уладзіміру Арлову за заахвочванне, падбадзёрванне, за падтрымку і парады падчас рыхтавання гэтае кнігі. Прадмова. У кожнага свае стасункі з геаграфіяй. Калі я чую ці бачу на мапе назву знаёмага гораду, уваччу найперш паўстаюць не рачныя ці марскія набярэжныя, не хмарачосы ці старадаўнія саборы, не кавярні ці рэстарацыі з адмысловымі напоямі і стравамі, а абліччы блізкіх мне людзей, якія сталіся ў свядомасці адным з увасабленняў тае мясціны. Калі гаворка пра Лёндан, сярод такіх асобаў аўтар гэтае кнігі. Ён не толькі цыбатая спартовая постаць і ўважлівыя вочы, якія то экстравертна адкрытыя свету, то інтравертна павернутыя глыбока ў самога сябе. Ён не толькі звесткі пра Лёндан у самых розных вымярэннях, ажно да ягонага метафізічнага падземнага адлюстравання, адкрытага Эмануэлем Сведенборгам. Ён не толькі адзін са шматгадовых лідараў нашай дыяспары ў Вялікай Брытаніі. Ён не толькі бязмежная гасціннасць. Ягоны прытульны дом у раёне Фінчлі, населеным людзьмі, вавёркамі і лісіцамі, памятае галасы, відаць, не аднаго тузіну беларускіх палітыкаў і пісьменнікаў, гісторыкаў і музыкаў. Ён непараўнальны калекцыянер і таленавіты апавядальнік самых розных гісторый. А менавіта з гісторый і пачынаецца літаратура. Я доўга і з лёгкім страхам чакаў, пакуль ён выкладзе свае гісторыі на паперы. Не таму, што, будучы ўдзельнікам некаторых з іх, хваляваўся за рэпутацыю, а таму, што як літаратар ведаю безліч прыкладаў, калі самыя выбітныя апавядальнікі, застаўшыся сам-насам з аркушам паперы ці з маніторам кампутара, рабіліся цалкам бездапаможнымі, і напісанае імі было вартае адно спачування. Цяпер я адчуваю шчаслівую палёгку. Кніга, якую вы трымаеце ў руках, гэта некалькі сотняў старонак, напісаных асобаю з бясспрэчнымі літаратурнымі здольнасцямі. Прычым гаворка не пра белетрызаваныя ўспаміны, а я сказаў бы пра раман-біяграфію. Біяграфію не толькі галоўнага героя, у якім часам пазнаецца аўтар, але і біяграфію імперыі, у якой мы некалі нарадзіліся і выраслі, да якая цяпер спрабуе паўстаць з паўмёртвых, і зноў дэманструючы свету, што чалавечае жыццё ў ёй не даражэйшае за камарынае. Гэты раман нязменна дасціпны, вельмі асацыятыўны, з элементамі антыутопіі, вясёлы і гаркаваты, саркастычны і часам цынічны, прасякнуты гумарам, іроніяй, і, што самае галоўнае, самай іроніяй, якая ёсць найлепшым сродкам самаабароны, не дазволіць вам засумаваць. А як вядома, няхай жыве любы жанр, апрача сумнага. У аўтара кнігі свае стасункі з геаграфіяй. Наведаўшы праз вандроўную душу і неспакойную прафесію блізу 100 краінаў, ён абавязкова вяртаецца ў 2 галоўныя пункты свайго экзістэнцыйнага падарожжа, адметна адлюстраваныя ў назве кнігі. Цяпер магчымасць здзейсніць гэтае небяспечнае, але захапляльнае падарожжа з'яўляецца і ў вас, дарагія чытачы. Велем фелічы ітынере. Уладзімір Арлоў,
Снежань 2022 году. Уступ. Я не меў ніякага намеру пісаць гэтую кнігу. Сядзеў сабе ціха, мірна і піў з генем піва. Ці можа гэта быў эль, я тады яшчэ не ведаў розніцы. І вось мы сядзім і п'ём піва, а можа і эль у нейкім біргаден старажытнага пабу, куды геня прывёў мяне паказаць нешта аўтэнтычнае. Уладкаваўшыся на драўлянай лаўцы, ды абняўшы далонню потны куфель халоднага напою, геня дастае з кішэні блакітны пачак Кэмэл, выцягвае адтуль цыгарэту, закурвае і павольна зацягваецца, зморшчыўшы белы шнарык злева над верхняю губою. Геня, а я нават і не ведаў, што ты курыш. А я і не куру, адказвае геня, павольна пускаючы дым у паветра. Можа, ты і не курыш? Аднак і я не п'ю столькі, каб у мяне пачаліся галюцынацыі. Ты жывеш у мяне ўжо каля 3 месяцаў, і ты калісьці бачыў, каб я курыў? Так, я жыву ў гені. Я атрымаў грант і прыехаў сюды падвучыцца на курсах для журналістаў. Гранту на навучанне яшчэ неяк хапае, а вось з памяшканнем і харчаваннем складаней. І айцец Антось, тутэйшы беларускі святар, з якім я пазнаёміўся яшчэ падчас ягонага візіту ў мой родны Менск, папрасіў Яўгена прытуліць мяне. Яўген, ці папросту Геня, пашкадаваў небараку і выдзеліў мне пакой у сваім тыпова ангельскім доме з садам, камінамі, вітражнымі вокнамі і, як я спадзяюся, прывідамі. Плачу я яму тым, што размаўляю па-беларуску з ягонымі дзецьмі і час ад часу, як сёння, выконваю ролю глыбокага і тонкага сабутэльніка. Не бачыў, таму і здзівіўся. Курыць той, хто робіць гэтае практыкаванне для лёгкіх рэгулярна. А я час ад часу забаўляюся, выкурваючы адну цыгарэту ці цыгару раз на некалькі месяцаў. Курэнне не ёсць для мяне чымсьці патрэбным, а толькі чыстай і рэдкай асалодай. Як казаў адзін мой знаёмы, горны інжынер са Шкоцыі, алкаголь і жанчыны – гэта элементарная неабходнасць, а вось курэнне – гэта асалода. Таму куру я ўкрай рэдка і толькі для падтрымання здароўя. Прычым куру выключна ў камфортнай абстаноўцы, утульна седзячы, з напоем у руцэ. Курыць на хаду, як робіць шмат хто, гэта ўсё роўна, што піць на хаду. Курыш толькі для падтрымання здароўя? Я ж быў упэўнены, што гэта якраз шкодна. Ты сапраўды упэўнены, што шкодна? Геня зноў задуменна зацягваецца. Я, напрыклад, ведаю цэлы шэраг людзей, якія займаліся спортам, не пілі і не курылі, харчаваліся толькі здаровай ежаю, сачылі за ўжыванымі калорыямі і гэтак далей. Адным словам, як яны шчыра верылі, вялі здаровы лад жыцця. А потым раптоўна паміралі ў адносна маладым веку. І я таксама ведаю тых, хто, прабач, жарэ ўсякую брыдасць у нялюдскіх аб'ёмах, паліць як дзейны вулкан і п'е як кашалёт. І вось такіх людзей, як казаў адзін мой універсітэцкі прыяцель, ломам не заб'еш. А чаму, Валя? У іх, мабыць, лепшыя гены? Гэта можа быць, але далёка не заўсёды. Часцей яны, абжоры, аматары выпіць і пакурыць менавіта таму, што іхнія продкі, айцы і дзяды, былі такімі ж ці падобнымі. І адкуль тады ўзяцца здароваму генатыпу? Ну, бываюць выключэнні. Выключэнні бываюць, але мы
не пра выключэнні гаворым. Ну тады прысвяці мяне. Шмат хто прытрымліваецца прымітыўнага погляду, што здароўе — гэта перадусім здароўе фізычнае, стан твайго цела і яго органаў, сэрца, лёгкіх, страўніка, печані, нырак ды іншых. Але ж гэта толькі частка, і можа не самае асноўнае агульнага здароўя чалавека. Мы клапоцімся пра сэрца, страўнік ці цягліцы, але забываемся на цэнтр кіравання ўсёй гэтай фізіялагічнаю сістэмай, усёй гэтай біямасай. А вось калі ён, гэты цэнтр, дасць збой, то асобнаму чалавеку вельмі важна, каб менавіта гэты цэнтр кіравання ўсёю сістэмаю псіхічна-фізычнага дабрабыту быў здаровы. Некаторыя маюць не найлепшыя органы фізычнага цела, але жывуць здаравей і даўжэй за іншых. І гэта таму, што цэнтр кіравання іхнім арганізмам, іхні мозг, іхні тэмперамент, іхні характар ды іхнія эмоцыі здаровы і ў гармоніі з усёй іхняй анатоміяй. А вось калі ў самым цэнтры кіравання дыскамфорт, то свежая салата з аліўкавым алеем табе наўрад ці дапаможа. Яму, гэтаму цэнтру, каб быць здаровым і добра апекавацца функцыянаваннем твайго фізычнага цела, часам нешта іншае трэба. Цыгарета? Можа быць. Алькаголь? Слушна. І алькаголь, і тытунь, і натуральныя, несінтэтычныя наркотыкі кожнаму ў рознай меры могуць быць лекамі для душы. Дай цэнтру кіравання сваёй жыццядзейнасці адпачыць і разняволіцца час ад часу, і ён тады і твайму целу дапаможа. Не зацыклівайся на сваёй фізіцы. Паклапаціся і пра метафізіку ў самым сабе. Не слухай лекараў. Слухай сябе. Старайся не страціць сваіх жывёльных інстынктаў, падараваных нам зверху. Лекар можа агледзець твае ныркі ці сэрца, аднак ён не можа зазірнуць у твой цэнтр. Таму лекары і выдаюць усім аднолькавыя рэкамендацыі, якія грунтуюцца на аналізе плоці ды крыві. А кожны чалавек унікальны. Кожны чалавек космас. Аднаму цыгарэта — смерць, а іншаму — прафілактыка душы. Цябе яна забівае, а мяне лякуе. Віно, тытунь і лёгкія наркотыкі — гэта паліва для душы. Нават жывёліны падсведама цягнуцца да кайфу. Іхні цэнтр таго патрабуе, хоць у жывёлы, як сцвярджае царква, душы няма. Што, безумоўна, спрэчнае цверджанне. Дык ты сыбарыт, Геня? Я цвярозы рацыяналіст. Я хачу выціснуць з жыцця максімум, і я добра разумею. Як адмоўлю сабе аднойчы ў цыгарэце, калі яе захочацца, то гэта не зробіць майго жыцця больш доўгім, больш шчаслівым ці больш удалым. І на што ці куды выдаткоўвае цэнтр гэтае паліва? На моцныя эмоцыі, на творчасць, на ўсё тое, што мы завём культурай, а таксама на асабістыя зносіны, сяброўства, каханне, секс, на чалавечыя жарсці, на захапленне прыгажосцю прыроды, фарбаў, гукаў і пахаў. Ты не заўважаў, што людзі, якія жывуць больш інтэнсіўным эмацыйным жыццём, звычайна і паліва ўжываюць больш за астатніх. А гэта таму, што іхні цэнтр працуе больш напружана. Але шмат хто з такіх людзей доўга не жыве. Ну, гэта ты зноў пра выключэнні. Я думаю, ты маеш на ўвазе геніяў. А геніі, Валя, гэта бракаваныя экземпляры чалавецтва. Гэта калекі,
вынік непрадказальнай мутацыі генаў. Прырода, ці нейкі творца, безупынна забаўляецца генетыкай, эксперыментуе з жывымі істотамі і часам стварае пробныя мадэлі, якія не адпавядаюць агульна прынятаму госту. Выглядае, што творца сам дакладна не ведае, што робіць. Як малое неразумнае дзіця, ён эмпірычна спазнае свет, бярэ матэрыю ў рукі і камечыць яе, плюшчыць, расцягвае ды сціскае. Іншымі словамі, эксперыментуе, ініцыюе мутацыі, а потым глядзіць, што атрымаецца. Некаторая частка біямасы, напрыклад, дыназаўры, не вытрываўшы здзека, узнікла, затое іншыя ад гэтага загартавання толькі ўзмацніліся. І вось гэтай найбольш паспяховаю часткаю біямасы сталіся малпы. Ці, можа, творца палічыў іх найбольш забаўнымі ды зручнымі для сваіх мэтаў, таму і эксперыментаваў з імі больш старанна. Мы ж таксама ў лабараторыях ставім эксперыменты ў асноўным над белымі мышамі, пацукамі і трусамі. І ўрэшце ён зрабіў паддоследных малпаў галоўнымі ў жывой прыродзе, сваімі абраннікамі. А потым заўважыў, што і палепшаныя малпы далёка не тое, што хацелася. Таму і працягвае ён свае мутацыйныя эксперыменты, імкнучыся да дасканаласці. А ў выніку з'яўляюцца паталагічныя садысты, мазахісты, ідыёты і геніі, асексуалы і геі. Апошніх, дарэчы, дыскрымінуюць у нецывілізаваных грамадствах, а гэта ўсё роўна як дыскрымінаваць леўшуноў ці дальтонікаў. Дык вось у гэтых пробных асобаў дызайн цэнтру трохі іншы, там мікрасхемы іншыя. Вось яны і бачаць і адчуваюць свет інакш, чым стандартныя чалавечыя экземпляры. Псіхапаты, напрыклад, не ў стане адчуваць спагады, а геніі часта пазбаўленыя абарончай скуры, дадзенай астатнім для выжывання. Геніям не хапіла ізаляцыі на нервы, і таму гараць яны, гэтыя нервы, неабароненыя звонку, і выклікаюць эмоцыі ці душэўны боль такога напалу, які невядомы звычайнаму чалавеку. Геніі ўспрымаюць навакольнае асяроддзе вастрэй за іншых. Іхні апёк нерваў нараджае нязвыклыя простым, індустрыйна вырабленым людзям выявы і канструкцыі. Гэткім чынам і з'яўляюцца шэдэўры. Шэдэўры, Валя, гэта адна з формаў ненармальнасці, як і сама геніяльнасць. Бо яна як манія, як алкагалізм, як наркатычная залежнасць, як здольнасць скокнуць на 3 метры ў вышыню. Іначай кажучы, рэч не зусім натуральная. Цэнтр кіравання шмат каго з геніяў запраграмаваны на самазнішчэнне, і тут ужо ніякія аб'ёмы паліва не дапамогуць, як не імкнуцца яны гасіць пажар нерваў віном, наркотыкамі ці неразважлівасцю. Адзінаю функцыяй гэтага бракаванага цэнтру ёсць перапрацоўванне як мага большай колькасці і як мага мацнейшых эмоцыяў, каб нарадзіць нешта нязвыклае, датуль невядомае ў кароткі прамежак часу, паміж раннім юнацтвам і самагубствам у 30 гадоў. Так, геніі фізычна доўга не жывуць, але канцэнтрацыяй эмоцыяў і перажыванняў іхняе жыццё вартае сотняў звычайных жыццяў. У першабытны час такія асобы першыя рабіліся здабыткам шаблязубых тыграў ці пячорных мядзведзяў, бо яны, замест таго, каб уцякаць і хавацца, з захапленнем разглядвалі зоркі на небе ці кветкі на лузе. Падчас нападу рымскіх легіянераў
Архімед спакойна працягваў крэсліць на пяску свае матэматычныя раўнанні, і яго засеклі мячамі. Грэкі пакаралі смерцю летуценніка Сакрата, кітайцы Канфуцыя, а рымляне Хрыста. А потым палілі галілеяў, высылалі ці расстрэльвалі паэтаў, пісьменнікаў, мастакоў і навукоўцаў. Хараство ж нашай з табой эпохі, Валянцін, у тым, што мы амаль спыніліся забіваць геніяў. Забіваць толькі за тое, што яны не падобныя да нас. І мы маем магчымасць насаладзіцца пладамі іхняга хваравітага ўяўлення, пладамі сталай несуцяшальнасці ды эмацыйных пошукаў. Насалоджвацца геніяльнасцю — шчасце, але быць геніем — гора. Геніяльны цэнтр кіравання выракае іх на існаванне адшчапенцамі. Геня, а Хрыстос быў геній? Вядома, ён зрабіў рэвалюцыю ў сведамасці людзей. Ён парушыў агульна прынятыя сацыяльныя асновы, перавярнуў уяўленне чалавецтва на нармальнасць стасункаў паміж людзьмі, на стаўленне адно да аднаго. Ён зрабіў велізарны крок у эвалюцыі чалавека ад дзікай жывёліны да сведамай адзінкі грамадства. Праўда, гадоў за 500 да яго прыкладна тое сама зрабіў Сакрат у Афінах, але Сакрат прыкідваўся дурнем, у той час як Хрыстос прыкідваўся Богам. Сакрат адмаўляў ранейшых багоў, задаваў няёмкія пытанні і не даваў на іх адказаў. Хрыстос таксама адмаўляў ранейшых багоў, задаваў няёмкія пытанні, але даваў на іх дакладныя адказы. І пацвярджаў іх правільнасць пры дапамозе цудаў ды іншай містыкі. Ён заклікаў верыць, у той час як Сакрат заклікаў думаць. А верыць значна лягчэй, чым думаць. Людзі, асабліва ў час выпрабаванняў і разгубленасці, прагнуць верыць, прагнуць мець надзею, а таму з ахвотаю вераць у правадыра, які зробіць іх шчаслівымі і заможнымі, вераць у магчымасць лёгка зарабіць вялікія грошы, вераць у прыкметы, вераць прапагандзе і вераць ашуканцам. І не таму, што нечыя абяцанкі заслугоўваюць веры, а таму, што вельмі хочацца верыць, бо іначай жыць цяжка. Хрыстос тым, хто верыць, абяцаў падарункі ў выглядзе цудоўнасці іхняга наступнага жыцця. А Сакрат тым, хто думае, не абяцаў нічога. Таму Хрыстос значна больш папулярная і вядомая фігура ў гісторыі чалавецтва. Ён і сапраўды поп-зорка сусветнай культуры. І геній, то бок чалавечы мутант, адшчапенец. Геня, а ты сам хрысціянін? Я, найхутчэй, сакратыянін. Я аддаю перавагу закліку думаць, няхай і не знаходзячы адказаў на свае пытанні, перад заклікам верыць і не патрабаваць доказаў абгрунтаванасці гэтай веры. Не аналізуй і не бойся, кажа Хрыстос, веруй. Не будь жывёлінаю, кажа Сакрат, думай. Хрыстос, безумоўна, больш духоўны і больш забаўны, у той час як Сакрат нудна прагматычны ды аперуе толькі логікай. Ён не ажыўляе трупаў, не ходзіць па вадзе і не корміць соцень людзей адным боханам хлеба. І як ты думаеш, што болей падабаюць дзеці чалавецтва? Школу ці цырк? Формулы ці фокусы? Добра, Геня, але я ведаю мноства вельмі таленавітых, разумных людзей, якія жылі ці яшчэ жывуць вельмі доўга. Так, ты ведаеш менавіта таленавітых,
а не геніяў. Гэта меней мутаваныя экземпляры. Іхняя ступень мутацыі не шкодзіць фізычнаму здароўю. Таленавітых тысячы, калі не мільёны, а геніяў адзінкі, хоць грань тут вельмі тонкая. Мутацыя, як віно, то бок у пэўных дозах спрыяе добраму самаадчуванню ды агульнаму здароўю, а ў празмерных шкодзіць. Але ж мутанты неабходныя. Увесь род чалавечы эвалюцыянаваў дзякуючы мутацыі нашых генаў. На мутантах прырода эксперыментуе, шукаючы аптымальныя варыянты кіроўнага цэнтру і падуладнай яму плоці. Шчыра кажучы, Геня, адзінае, што я зразумеў з твайго доўгага маналогу, гэта тое, што як ты п'еш, курыш і ходзіш у оперу ці музей, то гэта добра. А калі п'еш, курыш, глядзіш беларускае ОРТ і чытаеш газету «Савецкая Беларуссія», то гэта марнаванне паліва. Прыкладна так, усміхаецца Геня. Ты ўлавіў сутнасць. Падобна, што ты паліва не марнуеш. Пайду куплю яшчэ па куфлі. І вось ужо новыя куфлі жаўцеюць на дыхтоўным драўляным стале, колер вечаровага паветра гусцее тонам, а навакольныя дамы пачынаюць залацець вокнамі. Мы з Генем паглядаем на вечаровы паўночны Лёндан і маўчым. Маўчыцца вельмі ўтульна, пакуль я не псую асалоды сваёй журналісцкаю нястрыманасцю. Слухай, Геня, а я вось думаю пра тваіх эксперыментальных мышэй. Як літаратар магу цябе запэўніць, што гэта проста гатовы сюжэт для раману. Уяўляеш, навукоўцы шукаюць сродак для барацьбы з хваробай Альцгаймера ды эксперыментуюць у лабараторыі над мышамі. Эксперыменты няўдалыя, мышы гінуць, але адным прыгожым днём бац, поспех. Ці то выпадкова нешта атрымалася, тыпу маладая лабарантка прабіркі пераблытала, ці наўмысна нейкую атруту ў мышыную ін'екцыю дадала. Ці яшчэ лепей дадалі мышам чалавечыя гены, каб эксперыментальны матэрыял больш спрыяльным для сваіх мэтаў зрабіць. А гены тыя былі вельмі разумнага чалавека, аднаго з вядучых навукоўцаў у лабараторыі. І пачалі гэтыя мышы разумнець на вачах. І праз нейкі час такія разумныя сталі, што адчынілі клеткі, адамкнулі замок лабараторных дзвярэй і ўцяклі на свабоду, і пачалі пладзіцца, арганізоўвацца паміж сабой, ды паступова сталі дамінаваць у свеце. Можа, і людзей падпарадкавалі. Ну як? Не, людзей не далі б рады, бо творца заўсёды вышэйшы за свой твор. Мы ж не сталі разумнейшымі ці мацнейшымі за Бога. Нягледзячы на тое, што ён, верагодна, дадаў сваіх генаў нам, сваім белым мышам. Пакуль не сталі, але імкнёмся да гэтага. Геня, напішаш раман? Не абавязкова пра мышэй. Ты ведаеш столькі цікавага. Ты пажыў у такія пераломныя часы, і мне асабіста вельмі прыемна ды карысна цябе паслухаць. Кажу я шчыра, а не ў якасці платы за памяшканне. І чаму б табе не ўзяць і не напісаць пра ўсё гэта? Мяркую, атрымалася б цікавае чытво. Геня робіць добры глыток з куфля і адкрывае ў іранічнай усмешцы роўныя заходнія зубы. Я сам пра гэта ўжо думаў, Валянцін, і нават пачаў нешта скрэпці на паперы. Не пра мышэй, вядома. Да і падобны раман ужо ёсць. Пра малпаў са зброяй. У мяне ўжо, я думаю, недзе 2 мяхі розных нататак назапашана. Але ж я ніколі не дам рады зляпіць з іх прыстойную і завершаную рэч.
Чаму не? Разумееш, Валя, мне, каб нешта добра рабіць, патрэбныя для гэтага камфортныя ўмовы, каб дазвалялі цалкам канцэнтравацца на пэўнай справе. Я асабіста ведаю людзей, якія пісалі свае дысертацыі на каленцы, калышучы вольнаю рукою люльку з немаўляткам. Гэта з таго гатунку асобаў, што ядуць і кураць на хаду. Я гэтак не магу. А інакш не атрымліваецца. Не хапае часу і пачуцця адарванасці ад штодзённых клопатаў. Я маю грунтоўныя падставы меркаваць, са знарочыста сур'ёзным тварам працягвае Геня, што каб пісаць добра, то бок прыгожа і цікава, трэба быць у адзіноце, трохі п'яным і бесклапотным. Быць п'яным не праблема, а вось з адзінотай і бесклапотнасцю, ён сумна усміхаецца, цяжэй. Як ты добра ведаеш, за ўсё ў жыцці трэба плаціць, і я плачу за сваё утульнае заходняе існаванне немагчымасцю сур'ёзна займацца тым, чым я насамрэч хацеў бы займацца. Я сам сябе загнаў у пэўную пастку, пагадзіўшыся на працу ў сферы нялюбага мне камерцыйнага права. Пагадзіўся толькі таму, што гэта была адзіная магчымасць здзейсніць сваю даўнюю мару, вырвацца з савецкае казармы і пабачыць свет. Пасля прыйшлі пэўныя матэрыяльныя поспехі, ды ўсталяваўся неблагі ровень жыцця. Потым з'явіліся жонка і дзеці, якія прызвычаіліся да гэтага роўню жыцця. І ты, хочаш не хочаш, вымушаны гэты ровень падтрымліваць, бо пазбавіць іх усяго звыклага было б негуманна. А жыццё прадстаўніка сярэдняй клясы на захадзе падобнае да язды на ровары. Падтрымліваць сябе ў сядле можна толькі безупынна круцячы педалі. Спынішся круціць, адразу павалішся. Вось я і кручу ўвесь час. Сярэдняя кляса тут, Валя, як і ў большасці іншых краінаў, працуе за бедных і плаціць падаткі за багатых. Таму, апрача асноўнай працы, хапаюся яшчэ і за разнастайныя бізнес-праекты, 99% з якіх проста маласур'ёзныя, але ж патрабуюць прорвы часу. І сям'я патрабуе шмат часу, і пэўная грамадская дзейнасць, і... А тут яшчэ я. Сумна ўстаўляю я сваю рэпліку. Не, Валя, усміхаецца Геня, ты якраз з катэгорыі духоўных каштоўнасцяў. Ты мой святар падчас споведзі. Ты мой псіхіятр. Ты слухаць умееш і не лезеш са сваім уласным, прабач, жыццёвым досведам. Я табе, калі шчыра, грошы мушу за гэта плаціць. Дамовіліся, адказваю. Ідзі тады яшчэ піва купі. Калі грунтоўны драўляны стол піўна-элевай установы адчуў на сабе важкасць чарговай пары поўных куфляў, прагрэсіўная грамадскасць займела надзею калісьці атрымаць і насаладзіцца творчым шэдэўрам у галіне несур'ёзнай літаратуры. Мой цэнтр кіравання, істотна запраўлены якасным палівам, нарадзіў ідэю супольнай літаратурнай працы. І я прапанаваў Геню свой абмежаваны журналісцкі досвед, свой юнацкі энтузіязм і свой вольны час. Пад уплывам 4 асноўных элементаў светабудовы, вольналюбівай ангельскай зямліцы, насычанага паветра багемнага хамстыду, агню ў нашых сэрцах і вады ў нашых куфлях, ініцыятыва майго цэнтру была ухваленая, і абодва бакі ўрачыста заключылі дамову, паціснуўшы вільготныя ад апошняга элементу рукі. Маляваць, як выказваецца Геня, фарбамі слова ў карціну раману буду я,
Валянцін Шостак, а натхняльнікам і навуковым кіраўніком прызначаецца Яўген, які здасць мне сваю макулятуру для ўзвядзення падмурку літаратурнага помніку. Мне застаецца толькі звязаць у адзіны ланцуг геневы пісьмовыя нататкі з геневымі ж вуснымі ўспамінамі, а затым дафарбаваць дэталі. Рыхтуючы тэксты, я мушу не злоўжываць самастойнасцю фантазіі, рэгулярна кансультавацца з навуковым кіраўніком ды імкнуцца пісаць у геневым стылі ці то ў жанры, як ён яго называе, цынічнага рамантызму. Не ўпэўнены, што я валодаю гэтым жанрам, Геня, ахінае мяне пасля добрага глытка іпа. Баюся, што магу збіцца на элементарны сцёб. Я сцёбу не баюся, Валя, бо сцёб гэта толькі форма, а не сутнасць. Можа, і не самая сур'ёзная форма, але пісаць несур'ёзна пра сур'ёзныя рэчы ўсё ж значна болей гуманна, чым пісаць сур'ёзна пра рэчы несур'ёзныя. І вось, шаноўны чытач, прапануем тваёй увазе плод супольных літаратурных намаганняў двух выпадкова спаткалых адзін аднаго аматараў зямлі, паветра, агню і напояў. Жыццяпіс нашага вельмі занятага героя Гені Руда. Там, дзе споведь вядзецца ад уласнага імя, адрэдагаваныя мною геневы нататкі. А вось ужо там, дзе споведь вядзецца ад імя аўтара і дзе літаратурны стыль значна больш дасканалы, то гэта, вядома, маё пяро. Чіз. Частка першая. СССРаўская. Мільёны людзей увесь час пакідаюць гэтую краіну. Тут грубыя людзі. Лі Харві Озвалд, жонцы Марыне ў Менску на камуністычнай 4. З запісаў падслухоўвання КДБ 1963. Наступнае пытанне, калі ласка, кідае ў залю вядоўца. Юджин. Падымаецца з эксаміту фатэля фотагенічная шатэнка ў шэрым строі. Вы вельмі прыгожы, абаяльны, таленавіты і заможны чалавек. Віайнітіфаа у апошнім нумары напісаў, што вы ідэал мужчыны. Вы сапраўды ідэальны? У перапоўненай журналістамі з кіна і фотаапаратурай залі, залітай кварцавым святлом і прапахлай аксамітным пылам давечароваю парфумаю, чуецца лёгкі смех. Ну што вы, пачырванеўшы і зусім разгубіўшыся, сарамліва махаю я рукамі. Насамрэч я значна лепшы. Выбліскі кіна і фотаапаратуры слепяць вочы ды адбельваюць і без таго нахабна-зіхотныя зубы героя прэс-канферэнцыі. Наступную раніцаю з дымкамі маёй фізіяноміі з шырокаю самазадаволенай усмешкаю можна любавацца са старонак амаль усіх вядучых выданняў. Фотагенічнай шатэнцы трэба будзе неяк дазволіць палюбавацца арыгіналам. Дзеля гэтага дня прырода падрыхтавала цудоўныя дэкарацыі. Неба чыста вымытае, на ім ні парушынкі, сонца адпаліраванае да бляску, усё гарадское навакольнае асяроддзе нанова падфарбаванае ў вясёлых шэра-жоўта-зялёных тонах, а паветра надухмяненае пахамі лісця, кветак, вільготнага асфальту і свежых выхлапных газаў. Ужо на ганку гэтага красавіцкага дня адчуваеш нейкую дзёрзкую нелегальную радасць. Як у школьным дзяцінстве, калі замест заняткаў уцякаў у кіно на ранішні сеанс.
Па вузкай доўгай вуліцы, пад вымытым небам і зыркім сонцам, нетаропка брыдзе малады чалавек, думкамі яшчэ застаючыся ў той залі з аксамітам, апаратурай і журналістамі. Я люблю бадзяцца па незнаёмых мясцінах, быццам зазіраць у вокны чужога жыцця і марыць пра славу ды вядомасць. Бадзяцца і марыць — гэта тое, што я раблю найлепей. У свой час я быў чэмпіёнам раёну ў марабадзянні. На рагу нейкай Бідастоун-роуд і нейкай К'юмерфорд-роуд, на пляцоўцы сярод суворых муніцыпальных дамоў з бурай цэглы рознакаляровыя хлопчыкі гуляюць у футбол. Месца падаецца вельмі знаёмым, хоць і даўно забытым. Знаёмыя будынкі, знаёмыя пахі ды знаёмыя гукі. Нечакана згадваецца, як шмат гадоў таму я сам ганяў тут мяч з цемнаскурым тоўстым Крыстафарам, бледным рудавалосым Шонам, маленькім, але страшэнна ўпартым Мікам ды іншымі дваравымі сябрукамі. Вось аб гэтую левую штангу найбліжэйшае брамы разбіў сабе верхнюю губу, спяшаючыся на цудоўны крос Шона справа. Заліўся тады крывёй і назаўжды захаваў невялікі белы шнарык злева над ротам. А вось і родны пад'езд з цёмна-сінімі дзвярыма, сціплым графіці на сценах і ўстойлівым пахам муніцыпальнага жытла. Я магу заплюшчыць вочы ды прайсціся па пад'ездных завуголлях, абмінаючы скрыні, ровары і дзіцячыя вазкі, і не разбіць лоба аб ягоныя вушакі. Хоць мая маці наўрад ці паверыла б, што я магу недзе пралезці, не разбіўшы лоба. На лаўцы каля кустоў язміну сядзіць буйнагабарытная бліскуча-зубая кабета карыбскага выгляду і курыць цыгарэту. Я яе пазнаю адразу, і яна таксама глядзіць на мяне з нямым пытаннем: «Няўжо гэта ты, Юджин?» Так, Грэйс, гэта я, як крыс. Хачу адказаць, але не адказваю і спехам рухаюся далей. Я заўсёды быў трохі сарамлівы, а тут такая нечаканасць — узяць і раптоўна апынуцца ў свеце свайго хлапчуковага дзяцінства. І сапраўды чароўны дзень. І надвор'е, і мясціны, і цёплыя хвалі памяці. Гэта ж колькі часу прамінула? Як даўно гэта ўсё было? Гэтага не было ніколі. Я на гэтай Бідастоун-роуд ніколі не жыў. З Крыстафарам і Шонам у футбол не ганяў, ды графіці на сценах пад'езду не маляваў. Я добра ведаю, што нарадзіўся ў такім месцы, пра якое тут нават не чулі, і прыехаў у Лондан толькі каля 10 гадоў таму. Адкуль жа тады так добра ведаю гэты куток зямлі? Чаму адчуваю яго роднасць? Ці гэта ранішняя вясна з яе небам, сонцам і лісцем ап'яніла сведамасць і павеяла маім паўзабытым дзяцінствам, а не сапраўдным мінулым? Ці гэта сталая прага да вольніцы ды бадзяння па свеце сублімаваліся ў аб'ектыўную рэальнасць няздараных падзеяў? Мая першая вандроўка, пра якую я ведаю дакладна, адбылася ад старажоўкі, якая сёння носіць значна больш арыгінальны назоў — вуліца імя Кісялёва, да першага клінічнага шпіталю насупраць зялёнага неарымскага будынку палітэхнічнага інстытуту. На дварэ другая палова лютага, мароз пад -30,
бледнае плятынавае сонца і снежная завея. Мне ж у жываце мамы ляжыцца цёпла і утульна, нягледзячы на завіруху ў вонкавым, яшчэ невядомым менскім свеце. Мама з татам, чакаючы майго хуткага з'яўлення на азяблы свет, павольна крочаць уздоўж ленінскага праспекту, былой Захар'еўскай, былой савецкай, Гауптштрасе, Адама Міцкевіча, 25 сакавіка і праспекце Сталіна. Гэтая галоўная магістраль сталіцы савецкай Беларусіі спехам выскоквала замуж за кожнага новага ўладара гэтага краю, таму і змяняла сваё прозвішча даволі часта. Але ж вуліца прыгожая. Думаецца, што гэта яе не апошні шлюб. І чаму ж цяпер нам, утраіх, не прайсціся ў ядраны свежы лютаўскі поўдзень? Яшчэ паспеем наляжацца ў казённых сценах радзільнага пакою. А калі што, то і таксоўку, круглавокую масіўную «Волгу» з шашачкамі на борце на гэтай легкадумнай магістралі злавіць няцяжка. Маміны шчокі і точаны з лёгкаю гарбінкаю носік расчырванеліся, блакітна-шэрыя вочы блішчаць скрозь мітусенні сняжынак, каштанавыя хвалі валасоў выбіліся з-пад белае ваўняныя хусткі. Тата ў сваім шыракаплечым доўгім паліто, кепцы і белым шалі беражліва падтрымлівае яе пад руку і стараецца трапляць у няспешны рытм маміных крокаў. Мне ляжыцца спакойна і зацішна. З гэтага часу я люблю зіму. Люблю пах свежага снегу, люблю колкае суворае паветра і прастуджаны сіплы рой разбэшчанага ветру. У кожную злосна-бадзёрую завіруху быццам бы нараджаюся зноў. А сёння вясна, і я, неаднаразова народжаны, згадваю свае былыя жыцці. 1970. Перадсвяточны вясновы горад пераліваецца ўсімі гранямі шэрага. Праз пару дзён 1 траўня, і тады ўжо шматлікія артэрыі гораду запоўняцца чырвонаю крывёю, сцягамі, транспарантамі, плякатамі, стужкамі, бантамі і кветкамі самага прагрэсіўнага колеру. А пакуль тут пануе звыклы шэры. На цёмна-сівым асфальце разлягліся шталёвыя лужыны, а ў іхнюю паліраваную роўняць глядзяцца суворыя шэрыя будынкі з бліскуча шэрым шклом вокнаў. Шэрыя фігуркі мінакоў і рэдкіх самаходаў адкідваюць шэрыя цені на шэрасць асфальту ды сценаў дамоў. Уся гэтая прыгажосць накрытая шэрым небам. Еня сядзіць ля вакна і соннымі вачыма аглядае суворую палітру гарадскога наваколля. 10 гадзіна раніцы, але ён зусім не выспаўся, бо ўсю ноч, схаваўшыся пад коўдрай і свецячы кітайскім алюмініевым ліхтарыкам, чытаў «Наследніка из Калькутты». Кніга была таўсценная, бо мусіла змясціць цэлую плойму арыстакратаў, авантурыстаў і дзікуноў, якія не далі Геню заснуць. Ён і раней час ад часу чытаў пад коўдрай уначы, але раней то былі казкі, заходнія, пра балі ў замках рыцараў і прынцэс, ці расейскія, пра дурняў і лесуноў. Аднак з пэўнага часу Геня перайшоў да больш сур'ёзных твораў пра індзейцаў, піратаў, бандытаў ды іншых узораў для пераймання,
А гэтая сур'ёзная літаратура патрабавала сур'ёзнага часу пад коўдрай. Апрача таго, сёння раніцай яго бессаромна пабудзілі нядбайныя бацькі, спяшаючыся на працу і бразгаючы дзвярыма. І Геня быў не ў гуморы. Раней ён толькі аднойчы адчуваў сябе настолькі нявыспаным, калі гадоў 7-8 таму маці падняла яго а 5 раніцы, каб хутчэй трапіць на хлебазавод і стаць у даўжэзную чаргу па белую муку. Муку выдавалі па адным пакеце на рукі. Стаяць гадзінамі ў чарзе дзеля аднаго пакета было маласэнсоўна, таму гаспадыні хатніх кухняў звычайна прыцягвалі ў чаргу кагосьці з чальцоў сям'і. У той дзень была Генева чарада выконваць ролю другіх рук. І ён дасюль памятае тую раніцу, калі ўсё навокал, цьмяныя твары людзей у чарзе, іхняя бледная вопратка, сцены хлебазаводу, ранішняе восеньскае неба, ды і сама Генева паўсонная сведамасць было быццам бы прыцярушанае гэтаю белаю мукою. А сёння, з вышыні свайго 5-га паверху, ён паглядае на бляшаныя дахі суседніх дамоў і думае думу. Дахі былі чамусьці не шэрага, а іншага, не меней вясёлага, цёмна-брунатнага колеру. Геню раптам падумалася, можа, ад недаспанасці. Як было б цікава ўсе гэтыя дахі пафарбаваць ярка-жоўтым ці блакітным, або нават у палоску. Ён і сам здзівіўся рэвалюцыйнасці сваіх думак. Недалёка ў двары пад такім сама цёмна-брунатным дахам шаравата бялее цагляны будынак Геневае школы. Геня вучыцца ў другую змену, таму ў школу трэба будзе цягнуцца толькі недзе праз 4 гадзіны. А пакуль у кватэры нікога няма, бацькі на працы, а старэйшая сястра вучыцца ў першую змену, і Геню гэтак нудна, што хоць ты хатняе заданне рабі. Але ж высілкам волі ён сябе стрымлівае і пачынае бязмэтна валэндацца па кватэры і думаць ні пра што. А можа, і не зусім ні пра што, бо сур'ёзнаму чалавеку, якому ўжо далёка за 12, заўсёды ёсць што згадаць з свайго доўгага жыцця. Генева савецкае дзяцінства было шчаслівым дзякуючы ці то Хрушчову, ці то Брэжневу, ці то наменклятурнаму становішчу таты. У сувязі з нараджэннем другога дзіцяці і пашырэннем сям'і бацькам выдзелілі асобную кватэру ў сталінскім доме ў самым цэнтры Менску, каля круглае плошчы, якая на цьмянай афіцыйнай мове звалася плошчаю Перамогі. Плошча і насамрэч круглыя формы, адзіная такая ў горадзе, і яе неафіцыйная назва карысталася значна большаю папулярнасцю сярод менчукоў. Крыху падросшы, Геня даведаўся, што сталінскі дом — гэта не дом, дзе нарадзіўся і жыў Сталін, і нават не месца збору заўзятых сталіністаў. Але і тады ён яшчэ не ведаў, што сталінскі дом — гэта адзін з сімваляў манументальнасці жыцця савецкага чалавека ў эпоху індустрыялізацыі, ідэалагізацыі ды лягерызацыі грамадства. Сталінскія жылыя пабудовы былі ідэалістычнаю спробай уладкаваць традыцыйную сельскую абшчыну ў межах буйнога гораду. Спроба спачатку ўдавалася. Жыхары Сталінкі, учорашнія вясковыя ці местачковыя абывацелі завітвалі да суседзяў без папярэджання, пазычалі соль, запалкі ці пару яек,
добраахвотна даглядалі абшчынных дзяцей і шчодра дзяліліся плёткамі. Усе былі свае, і таму Генева маці, вяртаючыся з ранішніх шпацыраў у парку, пакідала вазок з заснулым сынам у двары каля ўваходу ў пад'езд, каб не валачы яго на апошні паверх бязліфтавага дому і не будзіць дзіцяці. Гатуючы ежу на кухні, маці час ад часу пазірала на Геню адным вокам з вышыні балькона на 5-м паверсе. А ейны ружовашчокі сын тым часам мірна соп у сне, адзін пасярод шматтысячнага гораду. Увесь гэты горад, ізноў пабудаваны пасля таго, як над ім грунтоўна папрацавалі кувалдай камуністычныя і нацыянал-сацыялістычныя архітэктары, складаўся з гэтакіх вось урбанізаваных сялянскіх абшчынаў. Пасля сталінак з'явіліся хрушчоўкі, куды сялілі меней прывілеяваных прадстаўнікоў эгалітарнага савецкага грамадства, у асноўным спаноўныя клясы пралетараў. Пасляваенны мадэрновы Менск праглынуў навакольныя вёскі, разбудаваўся фабрыкамі і заводамі, але захаваў вясковыя звычкі і традыцыі. Кожны жыхар адчуваў сябе найперш не менчуком, але прыналежным да пэўнага гарадскога раёну і апантана захоўваў раённы патрыятызм. У найлепшых традыцыях вясковых бітваў за мяжу новыя гараджане вялікімі купамі суворае моладзі, узброенай штыкецінамі, хадзілі высвятляць адносіны да сваіх сталічных суседзяў. Генева, родная круглая, хадзіла на Грушаўку, Грушаўка хадзіла на Курасоўшчыну, Курасоўшчына на аэрапорт і гэтак далей. Праз нейкі час госці і гаспадары мяняліся месцамі. Самому Геню ўзяць удзел у гэтых феадальных войнах не давялося, бо яшчэ не дасягнуў ваярскага веку. Аднак некалькі разоў, гуляючы ўвечары з сябрукамі па наваколлі, ён натыкаўся на натоўп візытёраў з драўлянаю зброяй. Мальцаў абкружалі, ацэньваючы, разглядалі і вырашалі не біць, бо занадта дробныя, няхай яшчэ падгадуюцца. А калі мальцы дасягнулі веку больш-менш прыдатнага для атрымання дошкаю па галаве, феадальшчына ўжо адышла, бо вялікі горад павольна, але няўмольна пераплаўляў грушаўцаў, чыжоўцаў і трактаразаводцаў у менчукоў. Учорашнія вёскі на ўскраінах, савецкія манументальныя новабудоўлі і сціплыя рэшткі да савецкіх дамоў ды храмаў у цэнтры паступова прыціраліся адно да аднаго, набываючы рысы адзінага цэлага Геневага гораду. Сталічныя жыхары складаліся пераважна з тутэйшых сялянаў і сялянаў, прывезеных з расейскіх уральска-мардоўскіх даляў для працы на шматлікіх абарончых заводах, а таксама з вельмі малаколькасных нашчадкаў да савецкіх менчукоў, найперш габрэяў і татараў. Кіраваў новым жыццём тубыльцаў ордэн усходніх чырвоных місіянераў, якія неслі святло марксістска-ленінскай рэлігіі ў гэты яшчэ не так даўно напалову паганскі край. Геневы бацькі не былі ні нашчадкамі старых менчукоў, ні працаўнікамі абарончых заводаў, ні місіянерамі. Яны прыехалі ў Менск, маці з захаду Беларусіі, а бацька з усходу, каб атрымаць вышэйшую адукацыю. Пазнаёміліся на танцах, праз год ажаніліся і адсвяткавалі вяселле ў інтэрнацкім пакоі, расклаўшы сціплыя пачастункі на зэдліку.
Атрымаўшы свае дыпломы, бацькі ўладкаваліся на працу і стварылі ўзорную савецкую сям'ю з абавязковымі дваімі разнаполымі дзецьмі. У той час сямейнае жыццё савецкіх людзей было строга арганізаванае, і кожная спелая ячэйка грамадства, прынамсі ў БССР, мусіла мець дваіх дзяцей – дзяўчынку і хлопчыка. Адно дзіця ці трое былі даволі рэдкім выключэннем, а болей за траіх дазвалялася мець толькі алкаголікам. Усю цяжкую працу ў хаце выконвалі жанчыны, а мужчынаў у дамах трымалі ў асноўным дзеля прыгажосці. Залішне казаць, што ў Гені была абавязковая сястра, старэйшая, і звалі яе Таня. Дасягнуўшы 6гадовага веку, калі з'явіўся малы брацік, Таня ўжо аблазіла ўсе навакольныя дрэвы, пажарныя лесвіцы вышынных дамоў і ўсе няскончаныя будоўлі ў раёне, якіх у той час хапала. Яна амаль прафесійна ездзіла на ўсіх відах дзіцячага транспарту, у тым ліку на самакаце, каньках, лыжах, санках, старым дзіцячым вазку, драўляных скрынях, вёдрах і лістах бляхі. Не дзіва, што Таня карысталася вялікім аўтарытэтам сярод малагадовага насельніцтва свайго і навакольных двароў. Менавіта дзякуючы ёй Геня не стаўся Володзем ці Андрушам, а быў названы ў гонар Танінага 7гадовага дваровага дружбака Яўгена. Імя, хоць і не самае прагрэсіўнае, але ж сацыялістычнаму ладу не варожае, нягледзячы на пераслед эўгенікі. Пакуль Таня кіравала двароваю дружынаю, займалася ўсімі відамі спорту, грала на піяніна ды выдатна вучылася ў школе, Геня рос ціхім, нязграбным і задумлівым дзіцём, за што атрымаў ад іхняе хатняе работніцы Любы пяшчотную мянушку «Стары конь». Люба, простая, працавітая і надзейная кабета, родам з вёскі пад Менскам, даглядала старога коня гадоў 10, пакуль конскія бацькі рабілі свае кар'еры на працы. Спала Люба на раскладанцы ў кухні, бо болей не было дзе. Двухпакаёвая кватэра з усімі асобнымі памяшканнямі і без таго лічылася прасторнаю для сям'і з 4 чалавек. Светлая кухня з вялікім вакном і дыхтоўнаю белаю драўлянаю мэбляй мела дастаткова месца для Любінай раскладанкі, якая ўдзень складвалася і перасоўвалася ў кладоўку. Побач з кухняю месцілася вузкая лазенка з масіўным чыгунным цыліндрам, пафарбаваным у сіні колер, дзе палілі тарфяныя брыкеты для падагрэву вады. У свой час цыліндр быў заменены на белую газавую прыладу з трапяткім блакітным агеньчыкам унутры. За лазенкай у бок калідору была прыбіральня, а за ёю камора, месца захоўвання дзіцячых скарбаў у выглядзе шматкоў рознакаляровага дроту, іржавых цвікоў і незлічоныя колькасці металёвых піўных коркаў. Коркі былі патрэбныя для гульні ў цюшку. Цюшкаю звалася паўсферычная свінцовая рэч памерам прыкладна з печыва грыбок такой самаформы. Цюшку кожны рабіў сам сваю і гуляў толькі ёю. Балазе зрабіць яе было няцяжка. Бярэш круглую скрыначку зубнога парашку «Здароўе», электрычнаю лямпачкаю робіш у парашку ямку, правільныя паўсферычныя формы, а потым у кансервавай бляшанцы растапляеш на вогнішчы экспрапрыяваны з абарончых заводаў свінец
і заліваеш яго бліскучую гарачую лаву ў падрыхтаваную зубна-парашковую ямку. Праз 5 хвілінаў цюшка гатовая і прыемна грэе кішэню школьнага пінжака. Дарэчы, зубны парашок увогуле быў вельмі карыснаю рэччу. Можна рабіць цюшкі, а можна кідацца ў непрыяцеля. Круглая кардонная скрыначка зручна месціцца ў далоні, другой рукой адкрываеш накрыўку, замахваешся і... Калі добра пацэліш, то твая мішень з раптоўна пабялелымі валасамі і тварам становіцца падобнаю да прывіда. Кіданне зубна-парашковых гранатаў, асабліва з падскокам на спружынах металёвых ложкаў, карысталася вялікаю папулярнасцю, напрыклад, у піянерскіх лагерах. А яшчэ зубным парашком можна было чысціць зубы. Калі аматары гульні, узброеныя цюшкамі, збіраліся ў двары за драўлянай альтанкаю, на зямлі праводзілася доўгая рыса, у цэнтр якой слупком ставіліся тыя самыя коркі. Гульцы адыходзілі на колькі метраў і, не зводзячы вачэй з мішэні, рэзкім рухам кісці недзе з-пад жывата кідалі цюшкі, імкнучыся патрапіць у коркавы слупок. Той, хто пацэліў, ці чыя цюшка прызямлілася бліжэй да слупка, але не за рысаю, пачынаў першым. Корак трэба было цюкнуць такім чынам, каб ён падскокнуў у паветра і перакуліўся да гары. Перакуліў — корак твой. І працягвай цюкаць далей, а не перакуліў — саступі месца наступнаму гульцу. Ясна, што коркі вельмі цаніліся і былі ў сталым дэфіцыце, асабліва ў сем'ях, дзе піва не надта пілі. Аднакляснік Міша выменяў сваю улюбёную чарапаху Стэлу, падараваную яму на дзень народзінаў, на 300 грунтоўна скамечаных цюшкаю коркаў. Вельмі коркі патрэбныя былі. Сумна патлумачыў Міша сваю здраду Стэле, што паланіла ягонае піянерскае сэрца. Ад каморы да ўваходных дзвярэй цягнецца доўгі вузкі калідор, генеў футбольны палігон, дзе брамаю служыла рама тых самых дзвярэй. З калідору вялі яшчэ двое дзвярэй, адныя у невялікую бацькоўскую спальню, а другія у значна большую гасцёўню з люстрана-чорным піяніна маркі «Беларусь», прыладаю катавання таняй юнай немузыкальнай душы ейнага малодшага брата. На піяніна таксама граў і бацька, але той граў знаёмыя папулярныя мелодыі ці вальсы. Таня ж, якая вучылася ў музычнай школе, практыкавала гамы. Слова «гамы» дасюль выклікае ў гені дрыжыкі. На піяніна, дзе шмат у каго ў той час сяліўся статак рознакаліберных касцяных слонікаў, замест слонікаў ляжала бацькоўская мандаліна. Мандаліну Геня падабаў. Асабліва, калі бацька выдаваў на ёй так званы трэмар, і гукі яшчэ нейкі час кружыліся па пакоі пасля таго, як выканаўца апусціў рукі. У гасцёўні на сцяне вісіць абавязковы стракаты дыван, мода, завезеная да нас з усходу разам з іншымі дзівосамі. Дываны на сценах ператваралі гарадскія кватэры ў падабенства юрты азіяцкага жывёлавода. Аднак не мець гэтага насценнага твору мастацтва лічылася прыкметаю ці беднасці, ці імкнення быць не як усе. Пакаленне геневых бацькоў, што прайшло выпрабаванне голадам, холадам і камсамолам, меней за ўсё хацела выглядаць не як усе. Таму дыван займаў сваё пачэснае месца ў зале. Апрача таўра добранадзейнасці,
Гэтыя тюбяцейкі на сценах выконвалі і іншыя карысныя функцыі, як то сумнеўнага ўпрыгожання жытла, шумаізаляцыі, сховішча пылу ды запаведніку для хатняе молі. Дыван трэба было час ад часу выносіць у двор, каб пачысціць і даць молі магчымасць падыхаць свежым паветрам. На бліскучай і рыпучай паркетнай падлозе ляжыць яшчэ адзін стракаты дыван, але ж гэты выконвае сапраўды карысную функцыю, служачы рынгам для грэцка-рымскае ці клясычнае барацьбы. Калі Геню было 5 ці 6, а здаецца і пазней, на гэтым дыване ён дужаўся з бацькам. Бацька станавіўся на калені ці сядаў на падлогу, каб ростам быць не нашмат вышэйшым за Геню, і тады той пачынаў павольна крочыць па перыметры дывана, выбіраючы ўдалы момант для нападу. Такі момант з'яўляўся, калі бацька не паспяваў павярнуцца да яго тварам. Не губляючы ні секунды, Геня налятаў са спіны і вельмі рашуча, скрыгочучы зубамі, душыў бацьку за шыю і стараўся пакласці на лапаткі. Бацька быў даволі спартовы, высокі і мускулісты, але перамагаў заўсёды Геня. Ён нават сур'ёзна падумваў пра кар'еру прафесійнага дужанніка. У дадатак да піяніна і дывана ў залі месціліся канапа, фатэль, фікуснае дрэва ды яшчэ адна вельмі каштоўная рэч, матэрыяльны вынік Танінай і Геневай прынцыповасці ды некарумпаванасці. Аднойчы ў марозны лютаўскі дзень, шмат знакавых падзеяў у Геневым жыцці выпадае на люты, маці, адчуваючы сябе дасведчаным дыпламатам, знарочыста абыякавым голасам запыталася: «Дзеці, тата учора атрымаў прэмію. Што нам лепей купіць? Вам абаім новыя футры, бо вунь як зімна, ці тэлевізар?» Спыталася, быццам бы адказ на гэтае пытанне не быў універсальна відавочным. Геня быў тады ў тым веку, калі нават прачытаная ўслых казка ці звычайная цукерка вылечвала ад любога цяжкага фізычнага захворвання і бараніла ад агульных несправядлівасцяў жыцця. А тут тэлевізар, казкі і цукеркі разам у адной скрыні. Гэта быў той рэдкі выпадак, калі Геня з Таняй імгненна занялі салідарную і вельмі прынцыповую пазіцыю. Дагэтуль самаю прасунутаю тэхнікай у доме быў крэмавы, пузаты, на 1,5 тоны халадзільнік «Днепр» з маторам, мяркуючы з гуку, ад самазвала «БелАЗ». І вось адною жыццесцвярджальнаю раніцай у залі, сярод піяніна, фікуса, дывана і молі займае пачэснае месца драўляная скрыня памерам з маленькі халадзільнік ды экранам велічынёю з вялікую паштоўку. Завецца гэтае цуда тэхнікі «Сігнал». І вось толькі быў набыты тэлевізар, як Люба з'язджае ад рудаў да свайго будучага мужа ў інтэрнат. Прамяняла сям'ю з сігналам на нейкага мужика. Такую нават і скрынкаю шакалядных цукерак не вылечыш. Тым не меней Геня з цеплынёй згадвае Любу і ўсміхаецца. Калі б яна яго цяпер убачыла, то адрэагавала б у сваёй звычайнай манеры, спытаўшыся: «Ну, і чаго ты лыбішся, як майская ружа?» У бацькоўскай спальні стаіць яшчэ грувасткая драўляная скрыня ці камода з дзіркамі ў бакавой сценцы каля дна. У скрыні захоўваюцца коўдры ды пасцельная бялізна, а дзіркі служаць для вентыляцыі.
І вось гэтая скрыня аднойчы вельмі зацікавіла Таню. Яна ў той дзень была не ў школе, бо толькі што выпісалася са шпіталю. У шпіталь Таня трапіла выпадкова у выніку няшчаснага збегу акалічнасцяў. Акалічнасці гэтыя пачалі збягацца недзе каля 30 гадоў таму, калі іхні тата Павал Рут скончыў сярэднюю школу ў сваім Шумгарадзе, як мясцовыя жыхары называлі мястэчка Шумячы ў былой Магілёўскай губерні. Скончыў школу ён выдатна, з залатым медалём і меў магчымасць атрымаць вышэйшую адукацыю ў шмат якіх установах. Але тут вызначальную ролю адыграў мундзір. Мундзір належаў ягонаму бацьку, бо таго ў свой час, як мужчыну высокага, добрага целаскладу і пісьменнага, рэкрутавалі ў вайскова-марскі флот на службу ў Кранштаце. Там Паўлаў бацька даслужыўся да звання унтэр-афіцэра. І калі вярнуўся ў родныя Шумячы ў чорным з золатам мундзіры, высокі, шыракаплечы, чарнавусы, ды не жанаты, попыт на памаду, румяны і моднае жаночае адзенне ў мясцовасці рэзка ўзняўся на нябачаную раней вышыню. Самаю заможнаю сям'ёй у раёне былі лучанскія, а ў лучанскіх было 7 дачок. Найпрыгажэйшаю з усіх была Ганна, з валасамі колеру цёмнага золата, скураю белага золата і вачыма азёрнае роўнядзі сонечным ранкам. І вось калі аднойчы нядзельным поўднем па цэнтральнай вуліцы Шумгараду прашпацыравала залатая пара, блішчучы каштоўным металам гузікаў мундзіра і валасоў спадарожніцы носьбіта мундзіра, мясцовыя маладухі паніклі духам, і попыт на касметыку паступова вярнуўся да сваёй звычайнай нормы. Праз год пасля таго залатога шпацыру на свет з'явіўся Паўлаў брат Кастусь, а яшчэ праз 4 гады і сам Павал, а мундзір застаўся вісець у шафе. Школьнікам Павал прымяраў яго перад люстэркам, а потым маршаваў па хаце, выкрыкваючы звонкія каманды. Яшчэ Чэхаў пісаў, што калі адабраць у вайскоўцаў мундзір, то палова з іх не захоча болей заставацца вайскоўцамі. А што можа быць прыгажэйшым за марскі мундзір? Такім чынам, лёс не пакінуў хлопцу ніякага выбару, як толькі паступаць у вайскова-марскую вучэльню. Калі ў шумяцкай школе з вялікаю затрымкай у часе ўрэшце выдалі атэстаты аб сярэдняй адукацыі, набор у асноўныя вайскова-марскія вучэльні, у тым ліку самую пажаданую з іх ленінградскую, ужо скончыўся. Набіралі яшчэ толькі ў бакінскую, ці скарочана БВМВ. Павал паехаў у Азербайджан і паступіў вучыцца. Праз пару месяцаў ленінградская вайскова-марская вучэльня абвесціла дадатковы набор курсантаў на першы курс. Павал падышоў да кіраўніцтва БВМВ з просьбай адпусціць яго ў Ленінград. Кіраўніцтва катэгарычна адмовілася падзяляць фантазіі бязвусага юнака пра тое, што нешта ў свеце можа быць лепей за бакінскую ВМВ. І тады, на наступны дзень, зусім непрызвычаены да алкаголю курсант першага курсу Павал Рут набывае бутэльку мясцовага таннага віна, прыносіць яе на заняткі і дэманстратыўна пачынае ўліваць у сябе бурачна-брунатную вадкасць наўпрост на лекцыі аб сігнальнай справе. Аматару дарослых напояў
Давялося зноў наведаць кіраўніцтва вучэльні, на гэты раз найвышэйшае. Капітан першага рангу вагітаў прыняў яго па-бацькоўску. «Дорогой, мы тебя чем-то обидели?» «Нет». «А почему тогда ты меня обидеть хочешь?» «Я не хочу». «Я тебе сейчас как отец родной. Тебе своего отца обижать нравится?» «Не нравится». «Тебе тут плохо. Почему убежать хочешь? Предать свое училище, своих товарищей, своих учителей, своих командиров?» «Я не хочу предавать». «Вот и молодец, дорогой. И не надо предавать. Оставайся. Мы с тебя тут джигита, мужчину сделаем. Твои родители гордиться будут. Иди, дорогой». Павел отдаў чэсць, развярнуўся на абцасах і страявым крокам скіраваўся да дзвярэй. За спінаю раптоўна пачулася: «Курсант Рут, вернитесь!» Павел вярнуўся. «Садись, сынок». Павел насцярожана апусціўся ў прапанаваны скураны фатэль. Камандуючы вучэльні адчыніў дзверцы шафы, нахіліўся дадолу і зазвінеў шклом. На стале з'явіліся два крыштальныя бакалы і літровая бутэлька з празрыстаю вадкасцю тытунёвага колеру. Вадкасць пацякла ў бакалы, у ноздры ударыў экзатычны, неказарменный пах. «Никогда больше не пей той гадости, сынок. Настоящий мужчина должен пить настоящие напитки. Вот этот коньяк мы сами делаем. Ну, за твое здоровье, дорогой, не делай больше так». Паўла ўжо трохі муціла ад нязвыклага віна. А тут яшчэ каньяк, якога ён раней ніколі не смакаваў, але дзецца няма куды. Невыкананне загаду камандзіра для вайскоўца — парушэнне прысягі. Павел выпіў. Вяртаўся ён у казарму на нячвёрдых нагах, але з шырокай усмешкаю на вуснах. Стаяла позняя, цёплая каўказская восень, дрэвы шчодра раздавалі свае плады, ярка свяціла паўднёвае сонца, а лёгкі ветрык дастаўляў з Каспію пах мора і крыкі чаек. У казарменным двары ціха і чыста, усе курсанты на занятках, а Павел мае права спакойна адпачыць, бо ён атрымаў на гэта адпаведны загад камандуючага. А баку з ягоным ВМВ, морам, чайкамі, пладовымі дрэвамі і водарам каньяку выглядае парадысам. Павел застаецца тут. Раннім летам наступнага году немцы без запрашэння па-сяброўску на танках і самалётах завіталі ў госці да СССР. Праз нейкі час пачаліся атакі і на Каспій, асноўны нафтаздабыўны рэгіён прыймовага боку. Паўла скіравалі сігнальшчыкам на невялікі манеўраны крэйсер «Неулавімый», які паляваў на субмарыны непажаданых візітёраў. І вось гэты «Неулавімый» аднойчы раніцаю быў атакаваны з паветра бамбавальнікамі з крыжамі на крылах. Калі на палубе разарвалася бомба, скінутая з крыжакрылага, сігнальшчык Рут быў побач, робячы сваю сігнальную справу.
Ён быў паранены аскепкамі ў галаву, атрымаў кантузію, страціў прытомнасць і ачуўся ўжо ў шпіталі. Праз некалькі месяцаў пасля выпіскі з ім здарыўся эпілептычны прыпадак. Павал пачаў размаўляць у сне, потым сеў на ложку і працягваў нешта гаварыць, няскладна, але гучна, і жэстыкуляваць рукамі. Праз некалькі хвілінаў ён супакоіўся і заснуў. Раніцаю Павал нічога значнога выступу не памятаў і даведаўся пра свае незвычайныя паводзіны толькі ад таварышаў з казарменнага пакою. Па вайне з флёту яго камісавалі, і былы курсант Рут паступіў вучыцца ў Менскі юрыдычны інстытут. Пра мундзір давялося забыцца, а вось пра лекараў не ўдалося. І цяпер недзе раз на год Геняў бацька паўтараў свае начныя аратарскія выступы, палохаючы сямейную аўдыторыю. Геня, праўда, быў сведкам бацькавага прыступу толькі аднойчы, бо звычайна ўначы яго не маглі пабудзіць нават гарматы. А вось бедная Таня спала больш чуйна і кожны раз страшэнна перажывала за тату. Цукеркі і добрыя казкі, верагодна, маглі б дапамагчы лекаванню. Але тата, цікавы чалавек, цукерак не еў, а замест казак чытаў адміністратыўнае права. Неабходна было знайсці нешта іншае. Таня доўга думала пра гэта і прыйшла да высновы, што адзіная надзея заставалася на гонкі з тралейбусам. Тут усё вельмі проста. Трэба раніцаю выйсці на сваю вуліцу Захарова да брамы тралейбуснага парку нумар 1 і дачакацца, пакуль з гэтае брамы выпаўзе на сваю працоўную змену яшчэ пусты сіні тралейбус. Першы прыпынак, дзе тралейбус забірае пасажыраў, на круглай плошчы метраў 300-350 уніз ад стартавае рысы, што пачынаецца адразу за брамаю тралейбуснага парку. Стартаваць трэба адначасова з транспартавым сродкам і бегчы па тратуары паралельна руху сіняга суперніка. Калі дасягнеш круглыя плошчы раней за тралейбус, тады тату будзе добра, і ён урэшце паправіцца. Той факт, што бацькавы прыступы былі нячастымі, тлумачыцца пераважна тым, што Таня амаль заўсёды абганяла тралейбус. Мінулаю ноччу, аднак, бацька зноў гаварыў у сне, а потым ліхаманкава соўгаўся па пакоі ды размахваў рукамі. Геня і гэтым разам нічога не пачуў, але пра тое, што адбылося, наступнаю раніцай яму распавяла Таня. Яна ўжо была ў школьнай брунатнай плесіраванай спадніцы, белай блюзе, чорным фартуху, на нагах белыя гольфы, а ў валасах 2 белыя банты. Таня вельмі спяшалася ў школу, якая, як мы памятаем, месціцца наўпрост у іхнім двары, хоць да пачатку заняткаў заставалася яшчэ хвілінаў 20. Са звычайна перагружанага партфеля вымаюцца ўсе падручнікі, і ў ім застаюцца толькі 3 тоненькія сшыткі. Нават не паспеўшы паснедаць, Таня знікае з хаты. Пра тое, што адбылося потым, мы ведаем з паказанняў сведкаў здарэння. Сіні пузаты тралейбус маршруту нумар 1 гэтаю раніцаю прачнуўся пазней, як звычайна, таму спазняўся на працу і вельмі спяшаўся да свайго прыпынку на круглай плошчы. Але і Таня нездарма заваёўвае ўзнагароды на спаборніцтвах у лёгкай атлетыцы. Імчаліся галава ў галаву, грудзі ў грудзі. Метраў за 50 да фінішу заркі двара найбліжэйшага да круглай дому на тратуар павольна выязджае Пабеда.
За стырном сядзіць акулярысты прафесар Менскага політэхнічнага інстытуту Сямёнаў. Прафесар-аўтамабіліст затрымліваецца на тратуары перад выездам на праезную частку і уважліва глядзіць па баках. З левага боку па дарозе ўніз нясецца сіні тралейбус, а паралельна яму па тратуары, крыху наперадзе, ляціць дзяўчо ў белых гольфах, з белымі бантамі ў валасах і з партфелем у руцэ. Сямёнаў спяшаецца на лекцыю, і калі прапусціць тралейбус наперад, тады за ім прыйдзецца цягнуцца невядома колькі доўга. Дзяўчо яшчэ далекавата, не паспее перад самаходам праскочыць. Ды і калі б паспявала, то не адважыцца пад пабеду лезці. Сямёнаў націснуў на педаль газу. Таня яго добра бачыла, але ў гэтыя секунды запаволіцца і прапусціць пабеду перад сабою значыла безнадзейна прайграць тралейбусу. І тады невядома, што можа здарыцца з татам. Выбару не было. І Таня перайшла на адчайны фінішны спрынт. Спрынт скончыўся тым, што тралейбус разарваў фінішную стужку першы, а Таня засталася ляжаць на асфальце, галавою на бардзюры і без прытомнасці. Партфель з 3 сшыткамі валяўся на праезнай частцы, а левы белы бант перафарбаваўся ў чырвоны. У шпіталь да Тані Сямёнаў і ягоная жонка прынеслі цэлы пакунак вельмі дэфіцытных цукерак «Мішка на севере». Калі ўжо аднаго гэтага было недастаткова, дык ёй яшчэ наклалі 4 швы на галаве, вышэй за левае брыво. Таму Геня ўпэўнены, што Тані ў шпіталі падабалася. Праз 3 дні яе выпісалі, і вось яна ўжо дома з забінтаванаю галавою ды фантанам энергіі. Геню ў гэты дзень дазволілі не ісці ў школу, каб скласці кампанію сястры ды сачыць за ейным самаадчуваннем. Самаадчуванне ў Тані баявое, і зашытая галава не стамляецца генераваць ідэі. Значыць так, Генік, гуляем у прадуктовую краму. Бяжы ў двор і прынясі тавар для гандлю. Які тавар? Прынясі чорнай зямлі. Гэта будзе мак. Потым пяску, ён будзе цукрам. Травы, лісця і кветак набяры. Мы будзем іх як гародніну прадаваць. І камянёў не забудзься для бульбы ды яек. А чаму я? А хто яшчэ? Я сябе яшчэ не вельмі добра адчуваю. Думаю, што мне пакуль нельга выходзіць на вонкі. Ды і доктар сказаў берагчыся. Што, нават перад самаходам бегаць не можна? Ты не смейся, я праскочыла б, калі б гэты разумны прафесар меў лепшыя акуляры. Бяжы, Генька. У мяне яшчэ адна мішка на севере захавалася. Падзелімся? Аргумент пераконваў, і Геня прынёс тавар, назбіраўшы кілаграмы 3 пладоў навакольнае зямліцы. Мішку дзялілі доўга. Шчыра кажучы, абодва бакі дзяльбы не маглі 100% палягаць на аб'ектыўнасць адзін аднаго, калі гаворка пра асабліва каштоўныя рэчы. Таму школьная выдатніца па матэматыцы знайшла кампраміснае выйсце. Адзін дзеліць, а другі выбірае. Дзяліць выпала Геню, а для такой сур'ёзнай аперацыі патрэбныя адпаведныя інструменты. Міліметровая лінейка заўсёды пад рукой, а ў хатняй аптэчцы на антрысолях мама надзейна, як яна думала, хавала ад іх медычны скальпель. Геня, узброіўшыся прыладамі дзяльбы, прыклаў лінейку да доўгага боку разгорнутыя цукеркі, вылічыў сярэдзіну
і скальпалем правёў тонкую папярэчную рысу па брунатнай скуры шакаляднага ласунку. Адняўшы лінейку, ён адсунуўся далей ад цукеркі, каб ацаніць чысціню і справядлівасць дэмаркацыйнай лініі. Лінію давялося перанесці на 2 мікроны ў бок, а затым Геня нядроглаю рукою рашуча распілаваў цукерку скальпалем. Цяпер настала Таніна чарга ўзважыць вынікі неўрахірургічнай працы брата. Урэшце яна зрабіла свой нялёгкі выбар, і Мішка на севере скіраваўся грэцца ў цеплыню дзіцячых страўнікаў. Пасля салодкага купляць гародніну не вельмі хацелася, але Таня, узурпаваўшы ролю прадаўца, настойвала, каб пакупнік набываў здаровую ежу. Аднак цэны, як падазраваў Геня, былі завышаныя, асабліва на самыя прывабныя прадукты. Паўкілі цукру, напрыклад, Таня гатовая была аддаць толькі за чыстку ейных туфляў, а жменька маку каштавала і зусім 2 ірыскі залаты ключык, схаваныя Генем на чорны дзень. Геня вырашыў абысціся без цукру і без маку. Цэны на астатнія прадукты таксама былі нятанныя, тыпу вынасу смецця ці прасавання Танінай школьнай формы, таму гандаль ішоў не надта жвава. Геня ў шопінг скончыўся набыццём толькі кілаграма бульбы і пары яек у абмен на заточванне алоўкаў з Танінага школьнага пенала. Праз нейкі час, праз недахоп пакупнікоў, Таня вымушаная была зачыніць сваю краму, і нераскуплены тавар застаўся неахайна ляжаць на паркеце гасцёўні. Так, я прыдумала новую гульню. Спачатку адзін выконвае другому 10 просьбачак, а потым наадварот. Якія такія просьбачкі? Ну, нешта зрабіць, дапамагчы адно аднаму. Ты вось, напрыклад, чаго хацеў бы? Я не ведаю, яшчэ не думаў пра гэта. А я ўжо ведаю, тады давай пачнем з мяне, а потым памяняемся. Наступныя 2-3 гадзіны Геня чысціць Таніны туфлі, выносіць смецце, прасуе школьныя спадніцу, блюзку і фартух, мые посуд, ганяе ў гастраном пад шпілем па марозіва, прыбірае кватэру, разліноўвае Таніны школьныя сшыткі і выконвае іншыя даручэнні, пры гэтым не забываючыся напружана перабіраць у сваёй галаве тыя выдасканаленыя працаёмкія заданні, якія хутка прыйдзецца выконваць беднай Тані. Калі 10 просьбачак старанна выкананыя, Таня патрабуе яшчэ прыбраць з падлогі і вынесці назад у двор непрададзены тавар. Прададзены тавар таксама трэба вынесці. Не, Танечка, цяпер твая чарга выконваць заданні. Ты ведаеш, Геня, пацягваецца і пазяхае Таня, нешта я стамілася. Усё ж такі хворая. Да і гульня гэтая нейкая нецікавая. Яна мне ўжо збрыдзела. Давай лепей у нешта іншае пагуляем. Якое іншае? Я ўжо падрыхтаваў для цябе 10 заданняў. Насамрэч, Геня 10 не падрыхтаваў, бо ўся праца ў хаце была ўжо зробленая, а нічога больш брутальнага за тое ж ваксаванне абутку ці прасаванне школьнай формы ён, як не намагаўся, прыдумаць не даў рады. Генік, ну ты сам пасудзі, што гэта за гульня? Даваць адно аднаму заданні і тупа іх выконваць. Любы дурань у гэтую гульню гуляць можа. Давай нешта цікавейшае прыдумаем. Цікава,
А хто гэтую гульню прыдумаў? Цікава, а хто ў яе гуляць пагадзіўся? Геня зразумеў, што чысціць абутак прыйдзецца самому. Але тавар з падлогі трэба прыбраць, бо хутка ўжо і бацькі з працы вернуцца. Але я ўсё роўна выносіць твае прадукты не пайду. Я ўжо сёння досыць набегаўся. Выносіць нашыя прадукты ўсё ж такі трэба. Але мне цябе, Генік, і сапраўды шкада. Ты сёння быў добрым хлопцам. А давай мы іх з табою з балькона выкінем. Ты што, звар'яцела? 5-й паверх. Унізе людзі ходзяць. А вось мы і паглядзім, можа, яны там не ходзяць? У Тані ўжо ёсць плян, і яна, як заўсёды рашуча, бярэ стырно ўлады ў свае надзейныя рукі. Значыць так, Геня, трэба незаўважна падпаўсці да краю балькона і зірнуць наніз. Калі нікога няма, кідаем. Я паўсці не магу, у мяне галава забінтаваная белым, і мяне адразу заўважыць. Таму ты паўзеш на балькон і глядзіш наніз. А я спакою падаю тавар. Калі пуста, кідай. З Танінаю логікаю спрачацца цяжка. І Геня ўжо паўзе на жываце па пыльнай кафлі балькона. Наколькі ён можа бачыць, унізе, здаецца, ў гэты момант нікога няма. Таня штурхае на балькон папяровы скрутак з цукрам. Ну, ёсць хто? Здаецца, няма. Кідай хутчэй. Няўпэўненаю рукою Геня прасоўвае скрутак скрозь металёвую агароджу балькона і штурхае. Не чакаючы рэакцыі знізу, ён імгненна адступае ў пакой і зачыняе дзверы балькона. Канспіратары, стаіўшы дыханне, чакаюць якіхсьці гукаў звонку. Гукаў няма. Бачыш, як добра. Я ж табе казала. Давай хуценька астатняе выкідай. У выніку наступнага ваяжу на пузе па кафлі балькона праз агароджу паляцелі мак, гародніна і яйкі з бульбаю. Працяглыя секунды пазней знізу пачуўся грукат камянёў па асфальце. А потым цішыня. Доўгая мёртвая цішыня. Геня нерухома ляжыць на бальконе, жыватом і тварам у кафлю. Гучная грамадская рэакцыі знізу не чуваць, таму герой-партызан з адчуваннем добра выкананага доўгу павольна падымаецца з падлогі і кіруецца назад у пакой. Крочыць няспешна і з годнасцю, аднак раптам з вуліцы чуюцца ўстрывожаныя галасы. Геня галавою наперад, як у ваду, нырае з балькона ў ратавальны цень гасцёўні. Таня рэагуе імгненна. Бальконныя дзверы замыкаюцца на верхні і ніжні шпінгалеты, фіранкі на вокнах зашморгваюцца, гасіцца святло. На ўсякі выпадак Таня з Генем зачыняюць дзверы ў гасцёўню, кладуцца на падлогу на стракаты дыван і стараюцца гучна не дыхаць. Хвіліны цягнуцца невыносна доўга, але ўжо патроху з'яўляецца надзея, што, можа, і абышлося. Аднак тут раздаецца рэзкі і гучны званок у дзверы кватэры. Геня з Таняй яго, вядома, не чуюць і застаюцца ляжаць на падлозе пад аховаю шчыльна замкнутых дзвярэй. Рэзкія гукі званка не змаўкаюць, а затым непрыемная гукавая гама сведчыць, што ў кватэрныя дзверы калоцяць рукамі і нагамі. Так, Генечка,
шэпча ў самае вуха вынаходнік і натхняльнік забаваў. Прыйдзецца табе ўсё ж пайсці паглядзець, хто прыйшоў. А я пакуль схаваюся. Калі што, скажы, нічога не ведаеш. Адзін дома, хворы, таму і ў школу не пайшоў, ды і увогуле спіш, бо прыняў лекі. Чаму зноў я? Ой, Енечка, ну калі ласка. Я і сапраўды баюся. Ты ж мужчына. Я думаў, што ты нічога не баішся. Еня, як табе не сорамна? Ты добра ведаеш, што я баюся мышэй, цемры і калі незнаёмыя людзі ломяцца ў хату. Выйсця не было. Адзіны мужчына ў доме павольна падымаецца на свінцовыя ногі і пад гулкія ўдары сэрца панура пляцецца да дзвярэй. Падкраўшыся бліжэй, Еня прыкладае далонь да вуха і прыслухоўваецца. Галасоў за дзвярыма некалькі. Іх уладальнікі гавораць хутка ды эмацыйна, на высокіх танах. Нічога добрага чакаць не даводзіцца. Але і назад шляху няма. Еня імкнецца прыдаць свайму твару хваравіты выраз, потым робіць 3 глыбокія ўдыхі-выдыхі і рыўком адчыняе дзверы. З лесвічнае пляцоўкі на яго са здзіўленнем глядзяць 3 Таніны школьныя сяброўкі — Люда, Галя і Наташа. Яны трымаюць у руках пачак печыва, бутэльку ліманаду дюшэс і скрутак нейкіх цукерак. На Геню сыплецца град пытанняў. Генька, ты чаго дома? Чаму не ў школе? Хворы ці што? Чаму так доўга не адчыняў? Мы ўжо ўсе рукі збілі. Танька дома? Як яна? А праўда, што ёй галаву шрубамі звінцілі? І тут з гасцёўні ў калідор белым лебедзем выплывае Таня. Ой, девочки, дзякуй, што праведаць прыйшлі. Я вось толькі пасля шпіталю, слабая яшчэ, а гэтага Геньку не дапросішся дзверы адчыніць. Прабачце, што трымалі вас так доўга. Ну, праходзьце хутчэй. Еня добра разумее, што ў гэтай кампаніі месца яму наўрад ці знойдзецца. Сцэнар быў знаёмы. Яны зараз пачнуць шаптацца невядома пра што, але шаптацца будуць доўга ды эмацыйна, з воклічамі, уздыхамі, смехам і ўдаваным жахам. Кожны раз, калі Геня з'явіцца ў гасцёўні, дзе між іншым ляжаць ягоныя асабістыя рэчы, сяброўкі будуць раптоўна замаўкаць і выразна глядзець на яго халоднымі круглымі вачыма. Але гэтым разам Таня мела план. Девачкі, сёння Геня пра мяне ўвесь дзень клапаціўся і дапамагаў па хаце. Давайте мы з ім у гульню пагуляем. Ад слова гульня з Таніных вуснаў Геня скалануўся. Не, Геня, ты не бойся, гуляць будзем у хованкі. Ты схавайся, а мы будзем цябе шукаць. Той, хто знойдзе, атрымае самую вялікую цукерку. А калі не знойдзем, то цукерка твая. А якія ў вас тут цукеркі? Батончыкі, кажа Люда і разгортвае перад Геневымі вачыма скрутак з брунатнае паперы. Калі не знойдзеце, я хачу 2. Добра, падазрона лёгка, не гандлюючыся, пагаджаецца Таня. Толькі хадзем, я цябе схаваю, бо мне самой шукаць не цікава, я ўсе патаемныя месцы ў гэтай кватэры ведаю. Узяўшы Геню за руку і прыкрыўшы за сабою дзверы ў гасцёўню, Таня вядзе яго ў бацькоўскую спальню.
Праз хвіліну Геня разумее, чаму тая сёння з цікавасцю паглядала на камоду для бялізны. Таня адчыняе вечка і выцягвае ватную коўдру, 2 пуховыя падушкі і 100 пасцельнае бялізны. Камода даволі высокая, Геню недзе да грудзей, далёкае дно з вышыні ягонага росту выглядае маленькім. «Залазь!» — гучыць каманда. «Ты там якраз змесцішся, калі абаранкам скруцішся. І ўнізе дзіркі ёсць, праз іх можна дыхаць. А я цябе зверху коўдраю з падушкамі прыкрыю, і яны цябе ніколі не знойдуць. Толькі ляжы ціхенька, не варушыся, ды ніякіх гукаў не падавай. Галя вельмі разумная, яна таксама выдатніца ў школе, дык яна адразу цябе вылічыць, калі паварушышся. Уяві, што ты выведнік і выконваеш важнае дзяржаўнае заданне. Будзе нязручна ці балюча, трывай. І вось Геня ўжо на дне камоды, калені каля падбароддзя, правярае ротам здольнасць дзірак прапускаць дастаткова паветра. Здаецца, дыхаць можна, нягледзячы на моцны пах пылу. Зверху навальваюцца коўдра, падушкі, 100 з бялізны і для вернасці ваўняны плед і лазневы ручнік, што трапіліся пад Таніну руку. Вечка скрыні зачыняецца. Настае цішыня і цемра.